Жаночы гандбольны клуб «Бярэзіна» Бабруйск вядзе барацьбу за бронзавыя медалі чэмпіянату Беларусі. Чарговыя матчы серыі супраць гараднічанкі прайшлі на пляцоўцы нашай каманды ў Бялынічах. У першым матчы «Бярэзіна» ўзяла ўверх 28-25, а вось у паўторным паядынку саступіла 20-21. Такім чынам гараднічанка павяла ў серыі 2-1. У «Бярэзіна» няма права на памылку. У наступнай сустрэчы каманд у Гродна ў выпадку паразы бабруйчанкі зоймуць чацвёртае месца. А вось перамога дазволіць вярнуць серыю на хатнюю пляцоўку «Бярэзіны», дзе пройдзе вырашальны матч. Один минус, что у нас очень короткая скамейка запасная, поэтому на игроков большая лежит ответственность, ну, физическая, психологическая, поэтому как бы тяжеловато. Наш, может быть, конек – это контратаки, быстрый розыгрыш, ну и максимальное перемещение в нападении.